Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стелла! Кльовіч! К'ю-клипа 5. Тривога. Астероїд. Клипа! Клипа! Где гэта ён? Там Клёвіч, а Клипы няма. Здароў, планета Стах! Га? Здаецца, гэта астэроід. І ён ляціць проста сюды. На окі-докі. Ох, слухайце ўсе! Слухайце! Добра, Рэю. Падымі крылы. Стелла, Рэй! На нас ляціць астэроід! Астэроід? Як захапляльна! Захапляльна? Ён жа вялізны і ляціць проста на окі-докі! Хутчэй! Трэба ляцець! Ну што за гора? А ты якраз пачаў купацца. 56, 57, 58. Еді, слухай! Там астэроід ляціць! Правда? Як цікава! А ён вялікі? Велічезны! І ляціць проста на окі-докі! О! Можа, мне варта? Так, можа і варта. Клёвіч! Братка! Астэроід прамым курсам на нас! О, не. Я ж тут прибираюся. Якое прибираюся? Астэроід агромністы! І ляціць акурат на окі-докі! Ой-ой-ухны! Час зачиняться, братка. Оу, зачинено? А где все? Полетели на планету Стах. Ключ под диванком. Клёвіч. Дзіўна. Пайду і я гляну, з чаго гэта мідусня. Ура! Ха-ха-ха! Яшчэ! О, не, я больш не магу. Ну, часам можна крыху перабаршчыць. Хаця, з іншага боку, мы ўсе зараз тут, а былі недзе там. Узляцелі хутчэй. Мы над зямлёю. Давай весялей. Прэч гора бяду. Ты хоць астэроід лясні на окі-докі. Туду. Здароў, планета Стах. Што здарылася?
А ёєчка убачила астероїд і сказала усім лететь сюди. Астероїд? О, я ще! Кльовіч спяває гэтую песню 100-й раз. Я ще раз. Мы собралися тут. Ну, а там нас няма. Ось ти де, Клипа! Уявляєш, на окі-докі летить астероїд! Правда? А ён вялікі? Вялікі? О, ён вялізазны! Ён веліганцкі! Ён вельмі вялікі! Таму нам усім трэба быць тут, на планеце Стаху. О, гэта будзе здорава. А мо не трэба? Проста паляцім да астэроіда і зловім яго ў сетку. Вось дзе план дык план. Спадзяюся, гэта спрацуе. Я таксама. Гатова, ёечка? Так, Клипа! Цішэя, ёечка? Ай-ой! Дык ты кажаш, астэроід такі вялізны? Менавіта! Праз тэлескоп ён выглядаў проста агромністым. Вунь ён ляціць. Яшчэ ляціць! А ёечка, Так, Клипа? нешта ён не павялічваецца. Не! О! Дык гэта міліпусічны міні-астэроід! О, паглядзі! Ён такі міліпусічны, што праляцеў праз сетку! А значыць, ён паляціць на окі-докі. Проста настэлены грады. Ён знішчыць мае кабачкі! Вярніся, мой ты астэроідзік. Давай, Клипа, ты яго зловіш! Хутчэй, Клипа! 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 Ну давай жа! Ляці сюды! Такі хуткі! Ён адлятае! Яшчэ зусім крыху! Давай, Клипа! Давай, Клипа! Ты зможаш! Так, досыць, я сказаў. Яшчэ. Хе-хей! Ха-ха-ха! Ура! Хе-хей! Ю-ху-ху! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ура! Клипа змог! Малайчына, Клипа! Малайчына, Клипа! Фух! Цяпер можна вяртацца дадому. Ура! Бывай, планета Стах! Дзякуй, што прыняў нас! Усім да пабачэння. На чым я спыніўся? Ён такі яркі і бліскучы. Можна яго пакінуць, Клипа! Можна! Астэроіды павінны быць там, зіхацець у небе, рабіць... Ну, што там астэроіды робяць? О! Клёвіч мае рацыю. Месца гэтага астэроідзіка ў космасе. Але як яго туды вярнуць? Добра, народ?
Натягиваем. Осторожно! Не налягайте так моцно. Ну, кальсоны растягнутся. Готовые? Готовые! Добро. Огонь! Ці сустрэнем мы яшчэ гэты астэроід? А ён не сустрэў? Окі-докі, дзякуючы табе, Клыпа. І ты выратаваў мае месяцовыя кабачкі, малайчына Клыпа. Так! Так! Ура! Шчыра дзякуем Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Міхаілу Анфімаву, Кацярыне Варашун, беларускаму аб'яднанню «Разам ЭФАУ», Лявону Спірыдонаву, Сергею Адзянцу, Маланцы Мацею Валяйковым, Аляксандру Стэльмачонку, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.